Частка 8. У пятніцу вечарам. Самым неверагодным з усяго дзіўнага і запамінальнага, што адбылося ў тую пятніцу, здаецца мне поўная неадпаведнасць паміж пастаянствам нашага грамадскага ўкладу і пачаткам таго ланцужка падзей, якія павінны былі ў аснове памяняць гэты ўклад. Калі б у тую пятніцу вечарам можна было ўзяць цыркуль і акрэсліць круг радыусам у 5 міляў вакол пясчанага кар'ера каля Уокінга, то я сумняваюся, ці аказаўся б хоць адзін чалавек за яго межамі. Хіба што акрамя сваякоў стэнта і сваякоў веласіпедыстаў і лонданцаў, якія ляжалі мёртвымі на пустцы, чый настрой і прывычкі не парушылі б прышэльцы. Безумоўна, многія чулі аб цыліндры і разважалі аб ім у вольны час. Але ён не рабіў уражання сенсацыі, якое б, скажам, мог быць ультыматум, прад'яўлены Германіі. Атрыманая ў Лондоне тэлеграма бяднягі Гендерсона пра развінчванне цыліндра была ўспрынята як чутка. Вячэрняя газета паслала яму тэлеграму з просьбай прыслаць пацверджанне. І, не атрымаўшы адказу, Гендерсон ужо быў мёртвы, рашыла не друкаваць экстраннага выпуску. Унутры круга радыусам у 5 міляў большасць насельніцтва не рабіла ніякіх захадаў. Я ўжо апісваў, як паводзілі сябе мужчыны і жанчыны, з якімі мне даводзілася гаварыць. Ва ўсёй акрузе мірна палуднавалі і вячэралі. Рабочыя пасля працоўнага дня поркаліся ў сваіх садках, клалі дзяцей спаць, моладзь парачкамі гуляла ў зацішных алеях, вучні сядзелі за сваімі кнігамі. Вераемна, пра здарэнне пагаворвалі на вуліцах і пляткарылі ў піўных. Які-небудзь вяшчун ці відавочца нядаўніх падзей выклікаў дзе-нідзе хваляванне, бегатню і крык. Але ў большасці людзей жыццё ішло усталяваным з незапомных часоў парадкам. Работа, яда, піццё, сон. Усё як звычайна, быццам у небе і не было Марса. Нават на станцыі Уокінг, у Хорселе, у Чопхеме нічога не змянілася. На вузлавой станцыі ва Уокінгу да позняй ночы спыняліся і адпраўляліся ці пераводзіліся на запасныя пуці цягнікі. Пасажыры выходзілі з вагонаў ці чакалі цягніка. Усё ішло сваім парадкам. Хлапчук з горада, парушаючы манаполію мясцовага газетчыка Сміта, прадаваў вячэрнюю газету. Грукат таварных саставаў, рэзкія свісткі паравозаў заглушылі яго крыкі пра людзей з Марса. Каля 9 гадзіны на станцыю пачалі прыбываць усхваляваныя відавочцы з сенсацыйнымі навінамі. Але яны зрабілі не большае ўражанне, чым п'яныя, балбочучы усякае глупства. Пасажыры, якія імчаліся ў Лондан, глядзелі ў цемру з вагонных вокнаў. Бачылі ў паветры рэдкія іскры каля Хорсела, чырвоны водбліск і цёмную павалоку дыму, якая засціла зоры, і думалі, што нічога асаблівага не здарылася, што гэта гарыць верас. Толькі на ўскрайку пусткі можна было заўважыць пэўную паніку. А на ўскраіне Уокінга гарэлі некалькі дамоў. У вокнах 3 бліжэйшых да пусткі будынкаў свяціліся агні, і жыхары не клаліся спаць да світання. На Чопхемскім і Хорсельскім мостах усё яшчэ тоўпіліся цікаўныя. Адзін ці два смельчакі, як пасля стала вядома, адважыліся ў цемнаце падпаўсці зусім блізка да марсіянаў. Назад яны не вярнуліся, бо светлавы прамень накшталт пражэктара ваеннага карабля час ад часу асвятляў пустку, а след за ім крочыў цеплавы прамень. Шырокая пустка была ціхая і бязлюдная, і ўсю ноч пад зорным небам і ўвесь наступны дзень ляжалі там абгарэлыя, непрыбраныя целы. З ямы даносіўся металічны стук. Такое самае становішча было ў пятніцу вечарам. Ускураное покрыва нашай старой планеты Зямлі, атручанай стралой, урэзаўся цыліндр. Але яд толькі яшчэ пачынаў дзейнічаць. Наўкол рассцілалася пустка, а чорныя скурчаныя трупы, раскіданыя на ёй, былі ледзь бачныя.
Дзе-нідзе тлеў верас і кустоўе. Далей пралягала вузкая зона, дзе панаваў перапалох, і за гэту рысу пажар яшчэ не распаўсюдзіўся. У астатнім свеце плынь жыцця кацілася гэтаксама, як яна кацілася з незапомных часоў. Ліхаманка вайны, якая павінна была закаркаваць яе вены і артэрыі, усмерціць нервы і разбурыць мозг, толькі пачыналася. Усю ноч марсіяне нястомна працавалі, стукалі нейкімі інструментамі, прыводзячы ў гатоўнасць свае машыны. Сяды-тады ўзвіваліся ў зорнае неба ўспышкі зеленаватага белага дыму. К 11 гадзінам праз Хорсал прайшла рота салдатаў і адчапіла пустку. Пазней праз Чопхем прыйшла другая рота і адчапіла пустку з паўночнага боку. Некалькі афіцэраў з інкерманскіх казармаў ужо раней пабывалі на пустцы, і адзін з іх, майор Іден, знік без вестак. А поўначы камандзір палка паявіўся каля Чопхемскага моста і пачаў распытваць натоўп. Ваенныя ўлады, відаць, зразумелі сур'ёзнасць сітуацыі. К 11 раніцы, як на наступны дзень паведамілі газеты, эскадрон гусараў і каля 400 салдатаў кардзіганскага палка з 2 кулямётамі «Максім» выступілі з Олдэршота. Праз некалькі секундаў пасля апоўначы натоўп на дарозе ў Чэрці паблізу Вокінга убачыў метэарыт, які ўпаў у сасновы лес на паўночным захадзе. Ён падаў, бліскаючы зеленаватым святлом, накшталт летняй маланкі. Гэта быў другі цыліндр.